Згодна з інформацією Міністерства по сільській господарці і харчуванні, по стані на сьогодні на Гомельщині намолочено більш як 560 тисяч тонн збожжя. При гэтым зернівыя і зернебабовыя культури убраны амаль на 60% площаў. З ходом работы ознайомилися наши корреспонденты. У параўнанні з адпаведным леташнім перыядам зараз намалот зерня на Гомельшыне больше на 125 тысяч тонн. Пасля амаль трохгадовай засухи сёлета надвор'я урэшце паспрыяла атрыманню добрага ўраджаю. Хоць і самі аграры таксама недрэнна падрыхтаваліся. Наяўнасць у дастатковых аб'ёмах паліва, забеспячэнне неабходнымі хімікатамі і больш адказны падыход да якасці насення. У сельскагаспадарчым унітарным прадпрыемстве «Слаўмол» плануюць намалаціць больш як 10 тысяч тонн. Гэта як мінімум 150% у параўнанні з леташнім ураджаем. Камбайнеры гаспадаркі на палетках увесь светлавы дзень, але на такі напружаны графік не скардзяцца. 9-10 начинаем, 8 заканчиваем. Да не сильно устаем, нормально. Работать можно. Привыкли уже нормально. Па стане на сёння зерневыя культуры ў Гомельскім раёне ўбраны на 77% плошчаў. Да канца тыдня гэтыя палявыя работы тут павінны быць завершаны. У Слаўмоле гэты паказчык крыху меншы, але жніво тут таксама абяцаюць завершыць да 8 жніўня. Тым больш, што з улікам добрага ўраджаю ў гаспадарцы яшчэ да пачатку ўборачнай паклапаціліся аб наяўнасці тэхнікі ў дастатковай колькасці. Па ініцыятыве і пры дапамозе райвыканкама ў Слаўмоле ўзялі ў арэнду некалькі камбайнаў, што дазволіла паскорыць ход уборачнай. В начале уборочной кампании они помогли взять в аренду 4 комбайна. Это у птицефабрики «Рассвета» 3 комбайна и Гомельской птицефабрики 1 комбайн. На сегодняшний день они все в строю, все работают. Благодаря им мы убрали большую часть своих площадей. У нас отведено 3290 гектар под зерновые в этом году. Ну, я планирую до 8 августа мы завершим уборочную. Алексей Сюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».